Вітаю ўсіх, сябры! Вы на канале Bike Travel Беларусь, з вами, як заўжды, Александр. Зараз у нас на дварэ студзень, сярэдзіна зімы, але, як вы бачыце, снегу зусім няма. Сёння на дзень абяцаюць 5-6 градусаў цяпла, і ў мяне выдалася магчымасць паехаць у невялічкую велавандроўку. Знаходжуся зараз на станцыі Радашковічы, гэта ў Пятрышках, і буду ехаць сёння па адным з улюблёных сваіх маршрутаў. Наведаем цікавыя лакацыі, у якіх я ўжо неаднаразова бываў. Таксама заедзем у нейкія новыя мясціны, якія мне хочацца паглядзець. Но што гэта за мясціны, хутка вы самі ўбачыце. Будзе вельмі цікава, таму ўсім прыемнага прагляду. Пагналі! Надвор'е в цілому добре, дождю нема, небо шэрае, але десь у вас уже 4-5 градусаў цяпла ёсць. Таксама ёсць невялікі ветер, але бакавы. Зараз я заехаў у вёсачку пад назвай Рогава, і вось тут ёсць крыніцы. Адзін з вытокаў знаходзіцца вось тут. Другі выток вось там. Такая канструкцыя яшчэ зроблена. Там нават не адзін, а некалькі вытокаў. Зараз падыдзем бліжэй. Так, а што тут? Тут яшчэ дзесьці нейкія вытокі, ось там з-пад камення выцякае. Так, з-пад камення. Угу. Я некалі заязджаў ужо на гэтую крыніцу. Але бачна, што за ёй апошнім часам не вельмі даглядаюць. Мне здаецца, ось там ось нават ужо праламіліся дошкі, падыход да вось гэтага вытока. Але вада мне зараз не патрэбна, у мяне поўная фляга, таму едзем далей. Зараз я з'ехаў з асфальтаванай дарогі і буду ехаць па гравеі. Сябры, я тут на могілках заўважыў нейкі помнік і вырашыў пад'ехаць. Ніколі на гэтыя могілкі не заязджаў, не заходзіў, але зараз вось нешта вырашыў, бо мяне гэта зацікавіла. Зараз глянем. Вось, сябры, такі помнік тут знаходзіцца. Салдат в правай руцэ трымае вянок, апускае яго. В левой руцэ трымае каску. На грудях висять медалі, а за спиною ружжо. И вот что написано на шильде. Можете почитать. Так само ось ёсць, сябры, QR-код. Можете поставить на паузу и отсканировать его, калі вам цікава. А яшчэ што прыкметна, ось помнік знаходзіцца на такім пастаменце. Туды ўдалечынь уходзіць такая алея з ёлак. І там вы бачыце яшчэ адзін пастамент, на якім нічога няма. Цікава, магчыма, там таксама быў помнік салдату, але куды ён дзеўся?
Як ви думаєте? Мо хто з вас ведае, мо хто тут бываў ужо? Тым часам на дрэвах ужо, бачыце, якія почки. Чакайце, як на беларускай мове почки? Падкажыце, вы ж, напэўна, ведаеце. Вось такі зараз студзень месяц у Беларусі. Траўка зялёная. Студзень, значыцца, студзёны, халодны. Але не ў гэтым годзе. Як цудоўна, што я ўсё-такі выбраўся ў гэту вандроўку. Бо апошнім разам выязджаў менавіта ў вандроўку, гэта вось было, калі я ездзіў на Беніцу 7 лістапада. Потым яшчэ пару разоў выязджаў так па горадзе. Ну і крыху ў Заслаўле. Заслаўле ездзіў яшчэ. І ўсё. Зусім мала выязджаў, бо не было часу. Такія інсталяцыі можна сустрэць. Бачыце, запчасткі ад невядома чаго. І ад аўтамабіля, і ад халадзільніка. Чаго тут толькі няма. Вось такая вось дорожка. Больш-менш добрая. Месцамі ямкі, лужы. Але в цэлым ехаць можна. І зноўку едзем па асфальту. Ну, нарэшце скончыўся асфальт. Пачынаецца нармальная дарога. Мае колы ўжо не 2,2, а 2,5 дюйма. Вельмі кепскі кавалачак дарогі зараз быў. Я прыехаў да нейкіх азёр. Здаецца, тут былі кар'еры, яны запоўніліся вадой. Курневічы. Тут платная рыбалка. Нават нейкія домікі можна зняць. Тут некалькі азёр. Ой, які высокі камыш тут расце. Так. Оп. Такі мох на гэтых дошках. Нават яшчэ лёд застаўся на возеры. Празрысты такі. Каб сонейка было, мне здаецца, выглядала бы цікава. Так, зараз мне ізноўку трэба вяртацца на тую расхлябаную дарогу і ехаць далей. Фу, все, з'ехалі з гэтай страшэннай дарогі. Зараз паглядзім, што тут ёсць цікавага. Ой, я бачу ўжо нейкія домікі. Там лавы, мангалы. Тут, напэўна, адміністрацыя ў гэтым будынку. Экалагічная трапа, ну это зразумела, там, дзе
крыніцы, і велосипедны маршрут яшчэ ёсць. Такія тут дашчатыя насцілы. Маляўнічыя. Там рыбакі ловяць рыбу. А цікавае месца. Можна взять вуды, ды прыехаць сюды, палавіць рыбы, адпачыць. Адразу ж тут у мангале гэту рыбу зажарыць, запячы на вуглях. Трэба толькі даведацца, колькі каштуе зняць домик, колькі каштуе рыбалка. Толькі што я бачыў касулю. Не ведаю, яна пераходзіла дарогу, ёсць зараз нейкі сэнс туды ісці шукаць яе, каб паказаць вам ці не. Яшчэ ёсць такія вось альтаначкі. Вось такое месца для вогнішча, мангал. Гэта ўсё вось на берагах гэтых азёр. Вось як унутры выглядае. Вялізны стол, такі паўкругам. А вось тут некая інфармацыя, гляньце, сябры. Блин, як гэта паказаць, каб была якасць добрая. Пра кошт нічога не напісана, трэба званіць па нумару тэлефона і даведвацца. І вось такія падходы да вады, это для рыбакоў, каб было зручна рыбачыць, закидываць вуды. Бачыце, лёд яшчэ ёсць, нягледзячы на тое, што зараз плюс 6, 10, 5-6 градусаў цепла. Учора было плюс 7. Вось яшчэ бачу на тым беразе такая асобная альтаначка для рыбакоў, для адпачынку. Вось, сябры, такое цікавае месца, аказваецца. Я то бачыў на карце гэтыя азёры, але я нават не думаў, што тут даволі не кепска так. Насамрэч, я тут шмат бачыў гэтых слядоў капытных жывёл, ну, касулі ці алені, хто тут ходзіць, невядома. Вось, сябры, домікі па леваму боку стаяць яшчэ. І там далей крыху вось шлагбаум. І вось каля таго шлагбаума праходзіла гэтая касуля. Тут зусім побач. Не ведаю, яна хутчэй за ўсё ўжо дзесьці ў лесе схавалася. Едем праз лясочак. Цудоўна, нібы вясна. Блин, ну не верыцца, што зараз студзень. Студзень. Сярэдзіна зімы. Здаецца, ўжо нейкі сакавік, красавік. Інфармацыйная шыльда. А мы рухаемся ў тым напрамку. Пад'язджаем яшчэ да адной шыльды інфармацыйнай. Касуля. Бачыў уже сёння. Ласка, пакуль не сустракаў, ліса, ёшабык звычайны, алень, благародны, белка, лось, кабан. Спадзяюся, не сустрэнем. Уж звычайны і заяц-русак. Заязджаем у нейкую вёсачку. І вось паўсюль на гэтай гравейцы вось вытаптана гэтымі слядамі казлінымі, касулінымі. Яны тут зусім людзей не баяцца, відаць, ходзяць смела.
Нікого нема, тишиня така. Лес тут такий. Ой, коренні. Блін, який лес тут пригожий. Так зелено, свіженько виглядає. Клас. Файно просто походить по лесу. Послухать, як ветер шумить у верхушках древ. Гляньте, яка сосна цікава. З горочки. Ось ще одна шильда інформаційна. Про бобров. Які цікаві грибочки ростуть на дереві. А гэта, сябры, рака Удранка. Магчыма, хтосьці з вас ужо здагадаўся, куды я прыехаў. Колокол, ікони, крыж. Ось яшчэ один колокол. Святыя крыніцы – гэта гідралагічны помнік прыроды. Ахоўваецца дзяржавай. Тут зроблена экасцежка. Мясцовасць даволі такая цікавая, рэльеф такі крыху пагорысты, месцамі нізіны, узгорачкі. І з зямлі выцякаюць крыніцы. Тут шмат вытокаў, шмат ручаёў выцякае. І гэтыя ручаі попадаюць і напаўняюць раку Удранка. Вось бачыце, камень з крыжом. І ось тут свято место написано. Адзінае, што па гэтай экасцежцы складана ісці з роварам, бо яна не прыстасавана для ровару, толькі для пешай прагулкі. Ось, трэба паднімацца туды наверх. Цудоўнае месца, яно мне вельмі падабаецца. Я быў тут вясною 2 разы, быў восенню, вось, мінулай. І заўсёды хацелася пабываць тут узімку. Вось моя мара здзейснілася, сябры. Зімой тут, канешне, неверагодна прыгожа было б са снегам, так? Але, на жаль, каб было шмат снегу, то я на ровары сюды, напэўна ж, не даехаў бы. Затое цішыня такая. Нікога няма. Можна пагуляць спакойна.
падумаць аб чымсьці сваім. Дарэчы, я ўжо хачу есці. Зараз пайду на альтаначку, там ёсць цудоўная альтаначка, і ўстрою сабе перакус. Экасцежка ось уяўляе сабой такі вось дашчаты насціл, па якім вельмі зручна хадзіць. І зроблены падыходы да вытокаў. Блин, ботинки у мяне, канешне, все вельмі брудныя, не звяртайце ўвагу, бо я там ехаў по такой страшэннай дарозе. Вось. Вось там бачу новую лаву, раней яе не было, зусім недавно поставілі на самым беразе ракі. І вось на гэтай альтаначцы я паснедаю. Бо ўжо вельмі хочацца есці, сябры. Вось гэта самае смачнае, што можна есці на прыродзе. Блин, забыў памідорчик узяць. Ну нічога, і так цудоўна. Прысеў, перакусіў, выпіў гарбаты са сметаннікам, і ўжо ехаць нікуды не хочацца. Дарэчы, наконт экшн-камеры. Дзякуй вялікі усім тым, хто ўжо падтрымаў гэту ідэю. Адклікнулася прыблізна чалавек 15. Велізарны вам дзякуй. Сябры, вы калі таксама хочаце падтрымаць канал, нагадаю, што збіраем на экшн-камеру. QR-код вось тут збоку павінен зараз з'явіцца. Вось. Калі ёсць магчымасць і жаданне, можаце падтрымаць. Само сабой зразумела, на тэлефон я таксама буду здымаць. Ну, такія, знаеце, нейкія больш кінематаграфічныя кадры, нейкая макра, мабыць, нейкія кветачкі там падзняць. Бо экшн-камера, она больш для агульных планаў нейкіх. Ну, у тым ліку нейкія экстрэмальныя моманты. Ну что, посмакуем водицу?
Цікавы смак, незвычайны. Ад станцыі Радашковічы і да вось гэтых крыніц я праехаў 26 з хвосцікам кіламетраў. Зараз буду адсюль ужо выязджаць і накіроўвацца ў напрамку Вязанкі. Туды мне ехаць прыблізна 23-24 кіламетра. Едем по лясной стежцы. Крыху карэнні тут. Але ехаць нормально. Вось тут яшчэ такая альтаначка, але бачыце, один кут падгарэўшы. Нехта так вогнішча паліў, што чуць альтанку не спаліў. Выехаў я зараз на гравейчку такой цудоўнай якасці, качества. Зараз даеду до асфальту, пераеду яго папярок і заеду ў лес ізноў. Буду ехаць ляснымі сцежкамі. Вось яшчэ одно файнае месца. Это такі вось дуб. Побач з гэтай гравейчкай знаходзіцца. Прыгожы такі. Я заўсёды, калі тут праязджаю, каля яго фатаграфую. Фактурны такі ён. Всё, сябры, заехаў я ў лес. І зараз прыкладна 10-12 кіламетраў па лясным сцежкам. Пакуль што цудоўныя сцежкі, накацістыя, але я ведаю, што наперадзе нас чакаюць прыгоды. Магчыма, будзе балота, паваленыя дрэвы ці яшчэ што, як жа без гэтага. Хацелася б яшчэ сустрэць якую жывёліну. Касулю я бачу, але хацелася б вам паказаць, засняць касулю, зімо, лісу якую, як пашанцуе. Грыбы ў лесе ёсць, калі што. Можаце смела ісці збіраць. Бачыце? Правда, не ведаю, з'ядобныя яны ці не. Цёмны лес перада мною, выюць воўкі за спіною. Не баюся я нічога. Гэта я набрахаў, канешне. Крыху жудасна ехаць аднаму праз лес. Я спадзяюся, медведзі спяць. Спадзявайся. Як яны могуць спаць, калі ўжо студзень і вясна прыйшла. Направо ці налево? Поехали направо. Ля-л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 я. Так веселее ехать. Так, тут можно прямо. Можно направо, можно налево. Давайте направо. Тут есть цудоўнае мястэчка, сябры. Зараз я вам его покажу. Лесная сказка называется. Так, сябры, что мы бачимо? Гляньте. Камень. Что тут написано? Вороты зачинены. Значит, нас никто не чакае тут. Але мы ненадолго зойдем. Не сезон, сябры. Все кемпинги свободные. Приезжайте, коли любите отпочинок в одиноте. Ёсць кто дома? Нема нікога. Бачите, вось гэта тут можна добра адсвяткаваць што-небудзь вялікай кампаніяй.
Там сміття, колодязь. Але його відчиняти нельзя. Зараз я вам розкажу чому. Водицю треба набирати не з колодця, а ось отсюда. Гляньте. Оп, оп, оп. Ось таке пристосування. Водиця тече. Але бачите, водиця з високим утриманням железа, бо навоколо рижає мосток. І там є ще альтаночка на острові. О, гляньте, навіть кубочок висить. Все продугледжено. Гриби великі. Ось що це. Русалка. Русалка на ветвях. Зараз я ближе вам покажу її. Котейка. І він тут був раніше на ланцюгу на гэтым древі. Котейка остався один. Бляха-муха. Конечно, життя його не пошкодувало. Этого котейку роздербанили. Ну, туди не пойдем, я ось здалек вам покажу. Ось така локація, сябри. Сапраўды, як у казку попав. Спадзяюся, што гэта казка з добрым канцом. Все, погнали далее. Еду, трымаю телефон у руцэ на гатове, ведаеце, каб як жывёліна гэта з'явіцца, каб яе паспець засняць. Ніхто не выходзіць. Завалы ёсць. Вось гэта дрэва восенню, яно яшчэ не ляжала тут. Зараз ужо ляжыць на дарозе. Але тут лёгка абысці можна. Ось яшчэ адзін завал. Таксама восенню яго тут не было. Дрэвы падаюць. О, там ажно два дрэва ў адным месцы расло, две ёлкі. Адна сюды на дарогу упала, а другая туды. Просто спыніўся, сябры. Такая светлая полянка. Мох. Ці гэта лішайнік, як правільна называецца гэта расліна? Мох ці лішайнік, сябры? Я ведаю, сярод вас павінны быць знатакі. Нават неба крыху праяснілася. Тёпла? Студзень? Не, ну зараз дык зусім неяк вельмі тёпла. Здаецца, што градусаў 8. Цеплыня такая. Ну што ж, сябры, наперадзе прыгоды. Вялізная лужа. Можна абысці вон там збоку. Блін, яшчэ і сонейка выглянула. Ой, якая прыгажосць, сябры. Кайфец. Так, відаць ужо нейкая цывілізацыя. Магчыма, нейкі аздараўленчы лагер. Аздараўленчы комплекс «Гарызонт». Сябры, ну, хоць якую жывёліну, а дакладней птушку, я вам зараз покажу. Это лебеди. Пригожи.
А гэта Удранскае вадасховішча. Вось тут на беразе ў лесе стаяць альтанкі, якія можна арендаваць. А тут вось такі пляжык. Ужо амаль 16 гадзін. Пачынае крыху ўжо цямнець. Але цёпла, цудоўна. Гляньце, які асфальт тут файны, накацісты. Праз Радашковічы вырашыў не ехаць, а зараз звярну з дарогі сюды да гэтага воднага канала і паеду ўздоўж яго. Гэта вось я, сябры, праязджаю каля галоўнага вілейска-мінскага воднага канала. Тут цудоўныя дарожкі, па якіх файна ездзіць на ровары. Рэкамендую вам, сябры, калі-небудзь пакатацца ўздоўж гэтага канала, калі вы яшчэ дагэтуль не каталіся. Тут файна. Блин, там наперадзе сабакі. Вы что, с ума сошли, что ли? Дайте проехать. Майте совесть. Можно ехать ці не? Ага, я ведаю. Як толькі я стартану, вы за мною. Да блин, вы заколебали? Уходите, дайте мне стартануть, поехать нормально. С третьего раза атрымалася поехать. Так хочете на меня погонять. Нешта я крыху стаміўся з непрывычкі. Еду зараз праз вёску Вязанка. Вось так выглядае магазин у Вязанцы. Цікава даволі так. «25 чэрвеня 1882 года у гэтай хаце нарадзіўся Янка Купала, народны паэт Беларусі. Графік працы, сябры. Ужо няма часу сюды заходзіць. У мяне электрычка в 17:38. По графіку хутка музей зачыняецца. Возера невялічкае тут. І старыя вербы ля возера. Але большую частку іх спілілі, таму што кажуць, што яны былі ўжо у аварыйным стане.
гародня такая навокал. Ёсць яшчэ крыху часу тут пахадзіць. Падыдзем да другога будынка. Гэта, здаецца, свіран. Тут на тэрыторыі музея у Вязанцы святкуюць, напрыклад, дажынкі, купалля, розныя святы беларускія. Бачыце, вось камені тут нейкія усталяваны. Бачите, як цікава сплецена з розных раслін кукуруза. Тут бачу гваздікі. Іншыя кветкі нават з ягадамі. Такая фотозона. Вось муляж калодзежа. А мо не муляж, мо сапраўдны, як вы думаеце? Хутчэй за ўсё муляж. Не будзем правяраць. Вось такое цікавае падарожжа атрымалася, сябры. Мы наведалі шмат цікавых лакацый. Спадзяюся, што вам таксама падабалася падарожнічаць разам са мной. Пішыце вашы водгукі, ставце падабайкі. Пока і до новых сустрэч. Падымайся з нізін, сакаліна сям'я, над крыжамі бацькоў, над нягодамі. Занімай, Беларусь, маладая моя, свой пачэсны пасад між народамі. Янка Купала.